На телеканале «Беларусь-3» навіны культуры. Вітаю! Сёння 16 верасня. Адмыслова для вас мы распавядзем пра тое, што ні ў якім разе нельга абмінуць. Завітаем у адноўлены музей бялыніцкага бірулі ў Магілёве. Параім, што варта паглядзець заўтра на телеканале «Беларусь-3». Агучым апошнія сенсацыі ў свеце шоу-індустрыі. Напрыканцы даведаемся пра сутнасць творчага працэсу мастака Геннадзя Козева. І гэта далёка не ўсё, што чакае вас у сённяшнім выпуску. Заўтра ўвечары на сцэне Вялікага тэатра Беларусі шыкоўная казачная пастаноўка «Баядэрка». Самому спектаклю больш за 140 гадоў. Упершыню ён быў пастаўлены слынным харэографам Марыусам Пеціпа ў 1877 годзе на сцэне Марыінкі. Пасля гэтага ўвайшоў рэпертуар найбуйнейшых тэатраў, такіх як маскоўскі Вялікі, лонданскі Ковент-Гарден, парыжская Гранд-Опера і іншых. У галоўным тэатры нашай краіны балет быў адноўлены пасля 40гадовага небыцця Валянцінам Елізарыевым у 2005. У мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага распачалася фотавыстава Станіслава Янчарскага ад Мінска на ўсе 4 бакі. Прысвечаная Дню горада. Гэта выстава падарожжа, экспануецца каля 200 фотаздымкаў, зробленых аўтарам у 25 краінах свету. Большая частка ў перыяд з 2012 па 2018 гады. Кожны кадр нараджаўся ў складаных умовах. Горы, пустыні, вулканы, вадаспады. Асобная частка выставы прысвечана Мінску і Беларусі, адкуль і распачынаюцца ўсе вандроўкі мастака і куды ён з радасцю вяртаецца. Класічную музыку і мастацкую гімнастыку злучыць 17 кастрычніка канцэрт 13-го міжнароднага фестывалю Юрыя Башмета. На сцэне вялікай залы Белдзяржфілармоніі выступіць міжнародны камерны аркестр Эст-Вест Чэмбер Оркестра пад кіраўніцтвам Расціслава Крымера. Гэта унікальны калектыў, у склад якога ўваходзяць лаўрэаты самых прэстыжных міжнародных конкурсаў. Саліраваць у канцэртнай праграме будзе заслужаны артыст Расіі, віоланчэліст Александр Князеў. Разам з музыкантамі на сцэну выйдзе шматразовы прызёр чэмпіянатаў свету і Еўропы па мастацкай гімнастыцы, лідар беларускай каманды Кацярына Галкіна. Евген Іванович Скурко, больш вядомы як Максім Танк, нарадзіўся на Мядзельшчыне. У першую сусветную маці з малым Евгенам уцякла ў Маскву. Там ён атрымаў пачатковую адукацыю, вывучыў рускую мову, захапіўся творчасцю класікаў рускай літаратуры, што пазней дазволіла стаць выдатным перакладчыкам. Глядзіце выпуск праграмы «Запіскі на полях Максім Танк. Крутыя віражы» заўтра у дзень нараджэння народнага паэта БССР у 12 гадзін 50 хвілін на «Беларусь-3». Я спытаў чалавека, які прайшоў праз агонь і воды і медныя трубы, што самае цяжкае на гэтым свеце. І ён адказаў: прайсці праз вернасць. Філіал Нацыянальнага мастацкага музея, музей бялыніцкага бірулі, адкрыўся пасля капрамонту і рэстаўрацыі ў Магілёве. На першым паверсе разгарнулася выстава «Калі мы былі дзецьмі». На другім абноўленая пастаянная экспазіцыя з музычнай гасцёўняй. На трэцім лекцыйная зала і пляцоўка для правядзення інтэрактыўных мерапрыемстваў. Падчас 5-га форуму рэгіёнаў Беларусі і Расіі, што пройдзе ў Магілёве ў кастрычніку, у музеі адкрыецца выстава з фондаў Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі і Трацякоўскай галерэі. Будуць прадстаўлены творы мастакоў з кола калег, сяброў і паплечнікаў Вітольда Бялыніцкага бірулі. Заўтра ўвечары ў культурнай прасторы ОК-16 спектакль «Тотал». Пастаноўка Паўла Саковіча – гэта роздум аб танцавальным майстэрстве, як аб асаблівым тыпе рэфлексіі. Мэта гэткіх роздумаў стварыць ідэальны вобраз харэаграфіі, засноўваючыся на зменах, што адбываюцца сёння ў эканоміцы, палітыцы, гуманістыцы. Апроч рэжысёры, Павел Саковіч з'яўляецца аўтарам тэксту і выконвае галоўную ролю. А цяпер распавядзем, што цікавага адбываецца гэтымі днямі ў свеце шоу-індустрыі. Сэр Пол Маккартні выпусціў кліп на трек «Fuck You». Песня ўвайшла ў новы альбом артыста «Egypt Station», які выйшаў усяго некалькі дзён таму. Саўтарам і сапрадзюсарам кампазіцыі выступіў вакаліст One Republic Райан Тедер. Чорна-белае відэа было знята ў родным для музыканта Ліверпулі. Галоўным героем стаў хлопчык па імені Джеймі. Калі ён праводзіць дзяўчыну дадому, яе маці бачыць іх пацалунак на развітанне. Спыняе гэта і крычыць на хлопчыка. Незважаючы ні на што, той пакідае дом з усмешкай на твары ды ідзе шпацыраваць па вуліцах горада, напяваючы «Fuck You».
Іван Дорн выпусціў новы рускамоўны трэк «Апамятайся», які быў запісаны сумесна з украінскім прадзюсарам Вакула. Мэту гэтай нестандартнай калабарацыі артыст тлумачыць даволі проста. Ён жадае аб'яднаць два лагеры – андэграунд і поп. Раней музыкі ўжо працавалі над першай версіяй хіта Івана «Спартыўная», якая, на жаль, так і не патрапіла да шырокага слухача. Лана Дель Рей апублікавала ў сеціве чорна-белы кліп на песню «Marines Apartment Complex». Яна, як заўсёды, не змяняе свайму асабліваму і непаўторнаму стылю. У відэа чаргуюцца кадры з хвалямі, што разбіваюцца аб скалы, і самой спявачкі, якая размаўляе па тэлефоне і ловіць матылёў. У сярэдзіне кастрычніка ў межах 8-га міжнароднага форуму тэатральнага мастацтва «Тэ-арт» пройдуць паказы спектакля удзельнікаў тэатральнага фестывалю ў Авіньёне «Арктыка» і «Сайгон». Абедзве пастаноўкі створаны амбіцыёзнымі жанчынамі-рэжысёрамі супольна з адным са старэйшых французскіх тэатраў – нацыянальным тэатрам «Адеон». 11 кастрычніка на сцэне Палаца культуры МАС пакажуць палітычны трылер бельгійскага рэжысёра Анси Сільвандалем «Арктыка», а 15-го на той жа сцэне можна ўбачыць пастаноўку рэжысёра Караліны Гуіеллы «Сайгон». У гэтай пары і не разбярэшся, хто круцейшы, муж ці жонка. Яе імя ведаюць калекцыянеры ўсяго свету, а яго карціны дораць адзін адному прэзідэнты – Ганна Селівончык і Васіль Пяшкун у праекце «Майстэрня» заўтра ў 20 гадзін 10 хвілін на Беларусь-3. Времени не хватает, каких-то задумок, эскизов, целые блокноты. Бывает, приходишь, и такое голубое небо неинтересное. Я тогда могу его желтым каким-нибудь сделать или вообще черным. Юбілейны 80-й тэатральны сезон Гомельскага абласнога драмтэатра распачнецца 20 верасня паказам пастаноўкі «Вашая сястра і палонніца». Прэм'ера спектакля адбылася ў сакавіку бягучага года. Гэта містычная гісторыя пра дзвюх сёстраў Марыю Сцюарт і каралеву Елізавету I. Гісторыя пра прывіды несупакоеныя душы, што прыходзяць па начах да добрай каралевы Бэс напрыканцы жыцця. І першай у шэрагу гэтых душ стаіць яе сястра, каралева Шатландыі Марыя. Заўтра ў тэатры студыі кінаакцёра лірычная драма ў дзвюх дзеях па п'есе Міхаіла Варфаламеева «Механічны чалавек». Ніводную з п'есаў Чэхава немагчыма пераказаць некалькімі фразамі. Іх варта глядзець. Варфаламею і Гасцюхін распавядаюць гледачу вельмі чэхаўскую гісторыю пра прыгожых адзінокіх людзей, пра людзей з непаўторнай праграмай жыцця і кахання. Яны распавядаюць гісторыю пра нас з вамі. У ролях Владзімір Мешчанчук, Владзімір Грыцэўскі, Анатоль Цярпіцкі і іншыя. А цяпер прыспеў час даведацца, што цікавага адбываецца ў культурным прасторы за межамі нашай краіны. Наведванне архітэктурных помнікаў старажытнага Рыма яшчэ больш захапляльным робіць мультымедыйная сістэма, якую усталявалі каля года таму. Выявы праецыруюцца на сцены старажытных галерэй, якія злучаюць розныя будынкі. Малюнкі пастаянна змяняюцца. Гэта не проста выстава, а ініцыятыва, эксперымент. Мы хочам ацаніць магчымасць запуску пастаянных мультымедыйных праектаў у самых значных і таямнічых месцах старажытна-рымскага форуму і палацінскага пагорка, якія доўгі час былі закрыты. Палацін – цэнтральны сямігалоўных пагоркаў Рыма. Згодна з паданнем, тут і паўстаў старажытны горад. А рымскі форум з'явіўся больш за 2500 гадоў таму пасля таго, як цар Тарквеній загадаў асушыць балоцістую мясцовасць. Сёння на тэрыторыі рымскага форуму можна ўбачыць старажытныя аркі, храмы і базілікі. У Бабруйскім мастацкім музеі працуе выстава вядомага савецкага графіка Меера Аксельрода. Яго творчасць высока цанілі Арсеній Таркоўскі, Сергей Эйзенштейн, Карней Чуковскі і іншыя. Яго творы захоўваюцца ў Трэцякоўскай галерэі, Рускім музеі, музеі выяўленчых мастацтваў імя Пушкіна. Сёлета калекцыя ўпершыню экспануецца ў нашай краіне. Яе ўжо ўбачылі на радзіме мастака ў Маладзечне, выстава кніжнай ілюстрацыі праходзіць у літаратурным музеі Янкі Купалы ў Мінску. У Бабруйску гледачам прадстаўлены раннія творы, малюнкі з натуры, замалёўкі жыхароў яўрэйскіх мястэчак, выкананыя ў 20-х гадах. І яшчэ пра культурныя навіны Бабруйска. 5 кастрычніка адкрывае 74-й тэатральны сезон Магілёўскі абласны тэатр драмы і камедыі імя Дуніна Марцінкевіча.
Гледачам прадставяць прэм'ерны спектакль «Тёткі» паводле п'есы расійскага драматурга Александра Каролкіна. Рэжысёр пастаноўкі Тацяна Дарагабет, а занятыя ёй два склады акцёраў. Як і прынята ў камедыі становішчаў, сюжэт развіваецца імкліва, утрымліваючы ўвагу публікі на працягу ўсяго дзеяння. Паказ фільмаў залатой беларускай калекцыі стартуе ў сталічным кінатэатры «Піянер» 19 верасня. Гэта сумесны праект нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм» і кінавідэапракату да 95-годдзя студыі, якое будзе адзначацца ў 2019. Распачне паказы мастацкі фільм «Дзікае паляванне караля Стаха». Пасля на экраны выйдуць альпійская балада «Ідзі і глядзі» і іншыя карціны. Прадстаўляць стужкі будуць удзельнікі творчай групы. Апроч таго, зараз распрацоўваецца турыстычны маршрут па знакавых кінаместах Мінска. І яшчэ, сутнасць творчага працэсу мастак Геннадзь Козел бачыць у глыбока асабістым успрыманні прасторы. Ён стварае не станковыя творы, пабудаваныя па акадэмічных законах кампазіцыі, а аб'екты, якія існуюць у прасторы і з ёй узаемадзейнічаюць. Падрабязнасці ў нашай наступнай размове. Здравствуйте, Геннадий. Проект, который вы представляете сегодня, Color Black, черный цвет, называют художники опасным для живописи. Вы же говорите о нем как о жизнерадостном. Черный цвет, он очень глубокий, очень разноплановый. То есть это не касается, скажем, какого-то драматизма или еще каких-то характеристик негативных, которые в него вкладывают. Это такой же цвет, как все остальные, но при этом он носит очень мощный концептуальный характер с точки зрения того, что белое и черное – это два концептуальных мощных определителя, между которыми находится цветное все. В своей живописи я вот эти вот характеристики как раз использую. Зная, что значительную часть жизни вы провели в Санкт-Петербургской художественной среде, согласитесь, что столь мощное окружение не может не повлиять даже на самого верного себе творца? Не хочу сказать, что я там сформировался полностью. Много моментов, которые перекликаются и здесь, и там. Но все равно там есть какие-то свои особенные интонации, уровни и характеристики, которые для меня были интересны. И для меня многое было открытие с точки зрения, скажем, подхода не только к искусству, но и поведению в искусстве. 3 года Ленинграда, 86-89 год, это Мухинское училище. А потом уже был второй период, Санкт-Петербургский, 2004-2009 год. Это Малый театр оперы и балета. Я там работал бутафором, рабочим сцены. И театр тоже очень много дал моментов, связанных с тем, что через тебя прокатывается огромное количество искусства. Знаю, что ваши предпочтения в искусстве включают самых разнообразных, порой очень разных художников. Ощущаете ли вы иногда влияние этих мастеров в своих работах? Обязательно, да. Иногда просто не понимаешь, что ты выражаешь какое-то свое пристрастие, которое давно уже прошло, оно давно забыто, но оно вдруг неожиданно всплывает в твоих холстах. По сути дела, то, что я делаю, это классический модернизм. Но, тем не менее, конечно, мне очень нравятся испанцы. Я почему черный цвет люблю, потому что и Гойя, и Тапиес, они все черный цвет использовали, не думая о том, что в нем есть негативная драматургия. Большинство своих картин вы создаете даже с учетом пространства, в котором они могут быть выставлены. Совершенно верно. Я делаю работы, я, естественно, предполагаю их в контекстуальном плане, в плане, скажем, пространства, в котором они будут находиться. С той характеристикой, чтобы они захватывали это пространство, давая ему совершенно новое качество. То есть они могут работать в архитектуре, работать в частном интерьере, в общественном интерьере, выстраивая определенный камертон по отношению к дизайну окружающему. Вы преподаватель кафедры искусств. Скажите, интересно ли современное поколение художников? Мне интересно с ними работать. Есть очень много талантливых людей. И при всех издержках нашего времени все равно все продолжается, все носит достаточно качественный характер. Есть замечательные личности, и они будут, никуда это не девается. Другое дело, что возникает очень много спринтерских моментов, а не стайерских, потому что искусство должно быть стайерским. Нужно зацепить такое дыхание, чтобы его хватило на всю жизнь. Геннадий, спасибо, и будем ждать новых встреч с вашим творчеством. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!